Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у прамым эфіры 6 Беларусь, у студыі Евген Казакевич. Сёння чацвер, гэта значыць, што з намі на прамой сувязі заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю вас, рады бачыць. Добрый вечер, узаемно. Ну што ж, за апошнія дні шмат розных падзей адбылося. Сёння нам трэба ўсё гэта абмеркаваць. Таму давайте пачнем, Сергей, з першага пытання, але перад гэтым, паважаны гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць альбо з'явяцца падчас эфіра пытанні да Сергея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, канешне, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі вы яшчэ не падпісаныя, і калі для вас гэта бяспечна, бо гэта ваша падзяка за нашу працу. Сергей, генерал-майор Гулевич вызвалены з пасады начальніка генеральнага штаба ўзброеных сіл Беларусі. Згодна з указам Лукашэнкі, Гулевич звольнены з вайсковай службы ў запас па ўзросту, хаця яму ўсяго 55 год, вось літаральна споўнілася пару дзён таму. Чаму адбылося гэтае звальненне якраз пасля візіту Лукашэнкі ў Маскву? Ці ёсць сувязь тут паміж гэтым візітам і зваленнем начальніка генштаба? На жаль, это может быть вельмі такі кепскі сімптом. Потому что, глядзіце, тут нагадаю, что и визит Лукашенко в Москву отбылся после того, как у Беларуси запустили эти так званые вучэнні с тактичной ядерной зброей. После этого было заявлено в Москве про то, что Беларусь долучится до российских навучанняў на другим этапе, и что будет еще и третий этап. То бок мы разумеем, что фактично Беларусь робіцца, асабліва беларускае міністэрства обороны, это фактично, скажем так, московский филиал. И подобно, что Гулевич как раз был з тых офицеров, з тых генералов, якія, па-першае ўсё, ён яшчэ па старых часах меў контакты з Захадам, раз. А по-другое, пагаворваюць, што менавіта ён быў катэгарычна супраць удзелу беларускіх войскаў у вайне супраць Украіны. Так что, на жаль, паўтаруся, что это может быть вельмі так сімптаматычна. Ўсё ж таки Россия канчаткова дадушыла Лукашенко, и мы бачым тое, что багата таких вот ускосных сведчанняў, як тое, напрыклад, что Лукашенко пахадзіўся будаваць свою резиденцию у России, в Сочи. Хотя перад гэтым ён, калі бачыў лёс Януковича, яго это ніяк не натхняла, яму хацелася быць падалей ад России. А тут ён прызнае сябе і суагрэсарам, і ўсё, то бок это можа быць адзін ланцужок, што ўсё ж таки Лукашенко канчаткова разумее, што ні адна краіна свету яго не прыме, і што яму канчаткова трэба звязвацца менавіта вот лёс свой з Расіяй. Всё. Я паўтаруся, для нас это вельмі кепска. Калі Россия будзе зараз закрывацца жалезным занавесам, то это медным тазиком и нас накрывае. Сергей, хочу удакладніць, начальнік генеральнага штаба ўзброеных сіл Беларусі гэта другі чалавек у арміі пасля міністра? Ну так не можно сказать, потому что, напрыклад, наместники министра куды. Бо генштаб это вельмі важное это подразделение, разумеется, это вот пирамидка в пирамидке. Давайте далей. Вось таксама Путін Шайгу вызваліў. Вось гэтае звальненне, да, у нас начальник генштаба ў Беларусі. Путін вызваліў з пасады міністра обороны Шайгу. Шайгу прызначылі кіраўніком Рады бяспекі, а ранейшага кіраўніка Рады бяспекі Патрушева прызначылі дарадцам Путіна. Новым міністрам обороны России стаў Белоусаў. А вось гэта што такое за змена прайшла? Чаму гэта адбылося і чаго чакаць вось гэтай змены ад прыхода новага міністра? І мы ведаем, што ён чалавек грамадзянскі, ён не вайсковец. Ён чалавек грамадзянскі, ён не вайсковы, але ж ён якраз займаўся эканомікай. І перавядзенне чалавека з эканамічнага блоку менавіта на вайсковую сферу, гэта гаворыць пра тое, што вайна надоўга, што яна робіцца часткай эканомікі. А больш таго, паглядзіце, колькі у суадносінах да ВВП, а наколькі вырас армейскі бюджэт, бюджэт Міністэрства обороны. Ад 3% ён амаль у 2 разы там павялічыўся. Там амаль 7% на сённяшні дзень. З з'яўленнем этого афрыканскага корпусу так званага, глядзіце, на сённяшні дзень Міністэрства обороны 7% ад бюджэту России, это шалёныя грошы рэальна. Разумееце, зараз да іх належыць это і будаўніцтва новых будынкаў, новых дамоў. Уся інфраструктура.
грабавыя, ўсе это пахаронныя, это чаевыя, там усё это ж усё цераз іх ідзе, разумееце? То бок акрамя ўсяго таго, это лас і кавалачак менавіта для пагаворваць, што і намеснікаў уласна Шойгу знялі ў першую чаргу за карупцыю, раз, ну фармальны повод. Хаця яны ўсе разумеюць, што яны там усе такія, але ж яго знялі, таму што вот пачаўся якраз перадзел фінансавых потокаў унутры Расіі. Всё. А Патрушева, то, что это самое перамясцілі, это самое, это да, Патрушев ўсё роўна захоўвае ўплыў на Пуціна, але ж пры гэтым Саўбез, як мы разумеем, ператвараецца ў такую, ну, пачэсныя ветэраны, куды спісваюць людзей, якія як бы так хорошыя людзі, кудысьці трэба запіхнуць, але ж ну вот яны зараз будуць, скажем так, ганарова адсіджваць менавіта на тых лавачках, да. Сергей, ну вось эксперты інстытута вывучэння вайны лічаць, што прызначэнне гэтага новага міністра абароны Расіі азначае мабілізацыю эканомікі Расіі зацяжную вайну. То бок вы тое самае літаральна зараз і сказалі, то бок вы згодныя, да? Таксама, што ўжо вырашана, што Расія будзе ваяваць да канца, які канец, праўда, невядома ў іх. Евген, это было до поездки Путина до Си Цзиньпиня. Раз. По-другое, эта тенденция, она уже давно стала тенденцией, это не выпадковости. Мы уже говорили год тому про то, что Россия переводит свою экономику на рейки военный час. Мы говорили про то, что организуются новые предприятия военно-промыслового комплексу. Старые заполняются, это самое, по штатных раскладах заполняются для режима махчимости, режима работы 24/7, у 3 змены. То бок, разумеется, это не новая тенденция абсолютно. Зразумела. Паважаны гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі ласка, калі у вас ёсць пытанні да Сергея, пішыце іх у чаце пад відэа, ставце падабайкі і падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна, і калі вы яшчэ не падпісаныя, бо гэта ваша падзяка за нашу працу, а мы працуем для вас. Ну што ж, Сергей, давайте зараз да тэму ў Беларусі перайдзем, а крыху пазней ўжо абмяркуем візіт Пуціна ў Кітай і на іншае. The New York Times падзялілася свежымі фатаграфіямі ваеннай базы пад Асіповічамі, дзе можа знаходзіцца расійская ядзерная зброя. На думку экспертаў, база ўсё больш нагадвае тыповыя сховішчы ядзернай зброі ў Расіі. Журналісты зафіксавалі ўзвядзеннем новых будынкаў, стварэнне запаснога выхаду з базы і размяшчэнне дадатковай сістэмы супрацьпаветранай абароны. Побач з меркаванай базай пад Асіповічамі таксама размешчаны ракетныя комплексы «Іскандер», здольныя несці і запускаць ядзерныя снарады. Якая ёсць у вас інфармацыя вось на гэты конт? І ці сапраўды там ужо ёсць ядзерная зброя, альбо яны яшчэ толькі рыхтуюць гэтую базу? Я не упэўнены, што яна ёсць. Мы з вами пра гэта таксама багата разоў гаварылі. А ў тым ліку абмяркоўвалі магчымыя пункты. Я яшчэ, акрамя вот этих Асіповічаў, я называў уласна это самае зябраўку раз, якую русакі адціснулі ў беларусаў як бы вот перад тымі навучаннямі, якія закончыліся заходам войск беларускай тэрыторыі на тэрыторыю Украіны. Это один пункт. Другі, это база Колосова, куды быў размешчаны, па-першае ўсё, дзе это самые офицеры службы ракетно-артиллерийского узброения постоянно, периодично ездить на курсы подвышения квалификации в России. И куды менавіта поставили каля той базы Колосова новый комплекс С-400. Яго ж не поставили дрозды прикрывать, да? Бок что яны там збираются прикрывать? Ну и вот власна, ну вот з таких больш-менш верагодных версій это менавіта гэтыя. Але ж, ну вот тое, што зброя ўжо конкретно завезена, мы не маем подтверждения этой информации абсолютно ниадкуль. Я нагадаю, что, па-перш за ўсё, калі быў падпісаны договор про перамяшчэнне расійскай ядзернай зброі на беларускую тэрыторыю, шла размова про дадатковы расійскі вайсковы кантынгент. Па гэтым крытэрыям мы бачым, ён пакуль нідзе не з'явіўся. Апроч, конечно, вот под гэты крытэрый падпадае, можа быць, база ў Зябраўцы, якую, паўтаруся, русакі адціснулі у саюзнічкаў на самым пачатку. І зараз яны іх туды ніхто нікуды не падпускае. Вот по гэтым крытэрыі, да, вот эта база можа адпавядаць. Плюс, як бы так, яна не адпавядае, скажем так, няма некалькіх лініяў менавіта это самае, ну вот, калючага дроту. Звычайна яшчэ это суправаджалася
проведением, подведением линии электропередач, и то, что до этой линии подключал, но это больше дотычить стратегичных войск РВСН. То там реально ставились это самое, там такую напругу давали на этой дрот, что там лоси гинули. Вот, реально буйная живелина з лесу выходила, сутыканувшись за этим дротом, она просто гинула, разумеете. Бо по этим критериям у нас нигде такого ничего не з'явилось. Зябраўка, да, Зябраўка, паўтаруся, расійскі контингент раз, другое, это самая инфраструктура, там все было готовое два, третье, русаки там постоянно нечто колупают, так что с космосу, видать, это новые горбы грунта, якія дастаюць зямлі. Плюс до гэтага это самае калючы дрот, пасля калючага дроту міннае поле, пасля это беларускія ССО. Беларускія ССО постоянно пільнуюць эту базу, каб, крый Божа, туды ніхто не заходзіў звон ад самих же беларусаў. Да? Я уже нагадываў, калі быў выпадак, ён у межах от 3 месяцаў таму, калі следчы камітэт беларускі меўся як бы так па менавіта службовых абавязках наведаць вот это жылы гарадок, русакі просто не пусцілі. Я уже говорю, что там найменьшы беларускі чын быў майор, а так старшие полковники. Русакі просто перашморгнули затворы калашникаў и послали наши 3 літары. Вот такие вот братья. Ну так, Сергей, давайте да пытанняў, ёсць некалькі пытанняў ад нашых гледачоў. Перадзел старых карупцыйных сетак у войску можа прывесці да расколу ці бунту ў расейскім войску? Ну, мы з вами ўсе чакалі тое, што вот пасля Прыгожина мы ж узгадываем, што ўся это харчаванне расійскай арміі в асноўным належала як бы так менавіта фірмам, якія Прыгожиным забяспечваюць. І ўсе чакалі, што з гэтым перадзелам як бы там і лагістыка згубіцца, там і закупкі, там яшчэ нешта, што тут пачнецца безладдзе, але ж вот ніякіх такіх яскравых праяўленняў, каб это прывяло там да нейкіх там галодных бунтаў ці яшчэ такога, мы нічого з вами пакуль не бачым. То, што перадзел, то, што ў Расіі яно як бы калі ўлічваць гістарычны цыкл развіцця этой краіны, то перыядычна яны знаходзяць унутры самой Расіі, калі ў іх няма ніякай вонкавай задачы, і крый Божа, калі яны застаюцца ўнутры сваіх замкнёных задач, то яны пачынаюць грызціся паміж сабой. Ну а з другого боку, глядзіце, з другого боку згадаем 1917, 1918. То бок якраз па выніках вот этой вот вайны, якую яны, скажем так, і маральна прайгралі, то па выніках яны могуць падзяліцца, яны могуць пачаць то самае паміж сабой там падзяліцца на якіх-небудзь там чырвоных з белымі ці зялёных з фіялетавымі і пачаць лупіцца друг дружку, таму што там інтарэсаў сапраўды, там і грошы такія, што яны, відаць, таго вартыя. Ну і за гэтага перадзелу могуць як бы так ідэалагічна і парваць, это безумоўна. А ва Ўкраіне, вот я недавно гаварыў з хлопцамі баявымі, яны ўсё ж такі мацуюць сябе спадзяваннем тое, што для Расіі Украіна стане якраз тым самым Афганістанам, пасля якога Савецкі Саюз пасыпаўся. Вот менавіта пад'ём это бюджэта, што бюджэт ужо як бы так у 2 разы павялічыўся, армейскі бюджэт, военны бюджэт. Это што, ён жа ж не бярэцца з космосу. Это ж калі гэтым далі, то ў кагосьці забралі, разумееце? Плюс до гэтага ўнутры самой Расіі расце колькасць тых, хто не разумее, за навошта эта вайна, за што яны ваююць. Это ўсё ж такі, вот, напрыклад, 20 гадоў таму уявіць сабе, што былыя, скажем так, паплечнікі, якія разам служылі дзе-небудзь у Забайкальскай военной акрузе, я пра вот перад развалам Савецкага Саюзу, пасля развала Савецкага Саюзу, я памятаю, колькі украінцаў служыла афіцэраў, то уявіць сабе, што яны будуць ваяваць паміж сабой, напэўна, вот мала хто мог. Так вот, паўтараюсь, украінцы ўсё ж такі ўпэўнены, што якраз што Украіна стане якраз Афганістанам для Расіі. Сергей, яшчэ одно пытанне. Што за парад Лукашенко сабраўся паказваць? З танкамі Т-34 і войскі з Расіі прыедуць парад праводзіць. Ну, я там дадам, што каля 6 тысячаў вайскоўцаў, по-моему, яны збіраюцца туды прывезці на гэты парад, на так званы Дзень незалежнасці лукашэнкаўскі. Ну, дык Дзень незалежнасці лукашэнкаўскі, а што ім яшчэ паказваць?
Ён жа ж то самае, ці ж, ну, мы ўжо з вами гаварылі, на сённяшні дзень для іх это прастораўтваральная ідэя. Яны ж трымаюцца за вот это победобесие, за вот эту вот войну. Я уже прыгадываў, што неяк Лукашенко гадоў 10 таму, ён, відаць, усё ж таки так это шчыльна карыстаецца прадказаннямі тых экстрасэнсаў, то ён неяк са скрухай так адзначаў, што я ж, маўляў, крайні, хто апошні прэзідэнт, які ўвогуле узгадывае эту перамогу 45-го года. Прыйдзе наступны прэзідэнт, і яны вот уключацца, яны пачнуць там сваё ТВКЛ, Вялікае княства Літоўскае, там пачнуць свае это перамогі, там Грунвальды з Вітаўтамі. То бок ён адчувае сябе апошнім савецкім магіканем. Это так. Так яно, па сутнасці, так і ёсць. Я так разумею, што асноўны крытэрый, чаму Масква яго дагэтуль трымае, это толькі для таго, каб не паднялася наша беларуская Літва. Да. Таму што, ну, зноўку такі, ні з кім Расія больш не ваявала, чым з намі. 300 гадоў перманентнай вайны. Ну так, паважаны гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму, калі ласка, калі у вас ёсць пытанні да Сяргея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, і, канешне, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна, вы яшчэ не падпісаныя, бо гэта ваша падзяка за нашу працу, а мы працуем для вас. Сяргей, Беларусь зноў рыхтуецца да прыёму расійскіх воінскіх эшалонаў з ваеннай тэхнікай, боепрыпасамі і асабовым складам узброеных сіл Расіі. Пра гэта піша маніторынгавы праект «Беларускі гаюн» са спасылкай на супольнасць чыгуначнікаў Беларусі. Сярод іншага, у Беларусь могуць перакідвацца і эшалоны з акупаваных тэрыторый Украіны. Чыгуначнікі адзначаюць, што цяпер ужо прымаюцца меры па забеспячэнні сакрэтнасці гэтых воінскіх перавозак. Ці ёсць у вас якая інфармацыя на гэты конт і да чаго яны могуць рыхтавацца? Евген, ну тут я не ведаю, наколькі, скажем так, тут перебдзіць, скажем так, засяродзіць увагу менавіта на гэтым пытанні. Я лічу, што яно падрыхтавана і 2 гады таму, і год таму. Гэтыя рампы, пад'язныя шляхі, яны даўно ўжо падрыхтаваныя. Беларусы дысцыплінаваныя, беларусам загад далі, яны даўно выканалі. Беларусы зачысцілі ўсю, скажем так, усе магчымыя сродкі, ну, варыянты выцякання інфармацыі знутры міністэрства шляхоў зносінаў менавіта это самае. Зачысцілі этих самых сярод чыгуначнікаў. На сённяшні дзень ты не зойдзеш у гэты кампутер, просто так і не паглядзіш, калі там які цягнічок прыбывае. Ну. То бок туды паставілі некалькі чалавек з КДБ на ўзровень як бы так бліжэйшае кіраўніцтва, якія адсочваюць усё это. Прайшла зачыстка менавіта вот эта узброеная ахова, якая ездзіць, цывільная, якая прыпісана менавіта вот да это МПС-а. Сярод іх чыстачкі ўжо былі. То бок пастаянна там ідзе, ну, скажем так, падтрыманне, ну, што называецца, каб яны ў форме былі ўвесь час. Таму не можна гаварыць, што менавіта зараз вот этой рампы былі разбураныя, зараз іх пачнуць падымаць. Не, яны ўжо падняты, і это просто, ну, напэўна, нейкае чарговае абслугоўванне пасля зімы, можа быць, так? Ну вось перастаноўкі ў расійскім урадзе азначаюць больш глыбокую інтэграцыю Беларусі з Расіяй, што прывядзе да яшчэ большых санкцый супраць Беларусі, лічыць эксперт Айсанс. Для Беларусі гэта трывожныя навіны. Па-першае, гэтыя прызначэнні ніяк не мяняюць агульнага курсу на паглынанне Беларусі. Але ў цэлым яны кажуць аб тым, што можна чакаць паглыблення інтэграцыі і залежнасці па новых напрамках. Фактычна ўсе прадпрыемствы ваенна-прамысловага комплекса Беларусі і сумежных галін будуць убудоўвацца ў індустрыю расійскага военпрама. Працягваецца таксама далейшая уніфікацыя войскаў, паглыбленне і пашырэнне санкцый. У перспектыве можна чакаць сінхранізацыі санкцый у дачыненні да Расіі і Беларусі. Эксперт таксама не выключае аднаўлення ракетных удараў па ўкраіне ці новага ўварвання з беларускай тэрыторыі. Відавочна, што паўтарэнне ўварвання або аднаўленне ракетных удараў з тэрыторыі Беларусі з'яўляецца часткай аднаго з планаў Расіі, але немагчыма сказаць, ці будзе ён уведзены ў дзеянне. Ці згодны вы з гэтымі думкамі, Сяргей? Вось цікава. Згодны. Мы з вами на пачатку перадачы гаварылі аб том, што якраз багата сімптомаў, якія гавораць пра тое, што Лукашенко канчаткова здаўся. То бок я разумею, што дарога на захад для яго закрыта. Дарога на захад закрыта, ні адна краіна свету не прыме яго і не забяспечыць ягоную бяспеку і захаванасць накрадзенага ў нас з вами. Таму ён пагадзіўся, да, і на рэзідэнцыю ў Сочы, таму ён пагадзіўся на тое, што яны суагрэсары, ўсё астатняе.
То бок, на жаль, это сімптаматычна, да, да, да. 120 прадпрыемстваў у нас ішло пад, скажем так, тое, што можна было класіфікаваць як прадпрыемствы ваенна-прамысловага комплексу пасля развалу Савецкага Саюза на тэрыторыі Беларусі. То бок, натуральна, па сутнасці, Беларусь была такім вялізным зборачным цэхам. Ну і на сённяшні дзень, як бы так, Расія, да, яна ўбудоўвае беларускія прадпрыемствы ў свае ланцужкі вытворчасці. Я нагадаю, што яны дыверсіфікуюць эту вытворчасць, таму што няма, каб, вот, напрыклад, гатовы выраб вырабляўся на адным прадпрыемстве. Яно паблочна робіцца на сённяшні дзень для таго, каб не можна было, знішчыўшы, скажем так, адзін завод нейкі, і знішчыць вытворчасць нейкай там адзінкі баявой тэхнікі. То бок, усё робіцца паблокава на розных прадпрыемствах у разных канцах Беларусі і Расіі. То бок, беларусы робяць нейкі блачок, які адсюль пастаўляецца куды-небудзь там, это самае, Татарстан які-небудзь, дзе там уже нешта збіраецца, разумееце. Плюс да гэтага, да, беларускія прадпрыемствы, яны ўжо пакутавалі з таго, што русакі перасталі плаціць грашыма, яны проста пачалі залічваць у лік пагашэння беларускага дзяржаўнага доўгу, разумееце. То бок, беларускі ВПК і тут, як бы так, спачатку яны радаваліся тое, што паявіліся новыя заказы, яны нават пачалі выцягваць пенсіі старых спецыялістаў і падбіраць новых, а на сённяшні дзень вот уткнуліся ў такую праблему. То што, ну вот, русакі ўжо лічаць, што это як сваё, таму, ну куды вы дзенецеся? Будзеце рабіць. Сергей, вось у мяне ўзнікае такое пытанне, крый Божа, канешне, але калі ўсё ж такі расейцы яшчэ раз вырашаць пайсці з тэрыторыі Беларусі там на Кіеў, на Валынь, зараз усё можа быць, да, нічога адвяргаць немагчыма. Ці будзе пасля гэтага Беларусь цэллю для украінскіх узброеных сіл? Зараз атакамсы і хаймерсы ёсць. Бо зараз мы, наколькі ведаем, нейкае пагадненне ёсць, не страляюць ні па нафтаперапрацоўчым прадпрыемствам, ні па прадпрыемствам военнага комплексу. А вось калі паўторыцца такое, ці будзе Беларусь законнай цэллю для ўзброеных сіл Украіны? Да, Беларусь уже давно законная цель для узброеных сил Украины. Это просто работает домовленность, потому что в Украине критично не патрэбны другі фронт. То бок, Украина робіць тут крокі насустрач, каб усё ж таки максимально не ўцягнуць Беларусь у вайну супраць Украины. Таму яна не дае ніякай нагоды ні па якай лініі. Ні па лініі ПКК, ні па лініі беларускіх НПЗ, якія пастаўляюць дистопливо это самое, и бензин у тым ліку, и российской армии, не только украинской. Ну так, ну што ж, Сергей, ГРУ едзе, Беларусі едзе ў Ліду і Гродна. Паводле інфармацыі канала «Матолька дапамажы», з 21 па 30 траўня дзве дэлегацыі прадстаўнікоў галоўнага разведвальнага ўпраўлення Генштаба ўзброеных сіл Беларусі будуць знаходзіцца ў Лідзе і Гродні. Вядома, што разведчыкі будуць працаваць на тэрыторыі 557-й інжынернай брыгады ў Гродні і аэрадрома Ліда. Сёння ў Гродна прыляцеў борт ФСБ Расіі. На гэтым борце ў Гродна прыбыў першы намеснік дырэктара ФСБ Расіі, кіраўнік пагранслужбы ФСБ Уладзімір Кулішоў. Ці звязаныя паміж сабой дзве гэтыя падзеі? І дзеля чаго яны туды едуць і гэты прыляцеў? Яны могуць быць звязаны. Я нагадаю, що Ліда, да, это менавіта там стаяць штурмавікі, якія, як бы так, пераснажаныя для того, каб яны маглі несці вот это ядерные бомбочки. Это раз. Другое, глядзіце, другое, менавіта Гродзеншчына на сённяшні дзень, яна робіцца, скажем так, найбольш небяспечным накірункам з-за вот блізкасці якраз это Сувалскага калідору, а якраз это мяжа і з Літувай. То бок, больш таго, глядзіце, я б сюды яшчэ уставіў вот гэты пазл, аспект міграцыйнага крызісу. Ён быў на зіму замёрз, што называецца, но, відаць, там гэтыя ці то сапраўды вот прадстаўнікі гэтых сонечных краінаў не рызыкавалі ўжо ў зіму лезці, таму што, ну, частка акалела, то вядома, яны ж не такі клімат не пераносяць. А з другого боку, ну, былі, скажем так, здавалася б, тыя ж захады на тое, што Лукашенко спыніць нарэшце эту міграцыйную хвалю.
На сённяшні дзень мы што бачым? Па-першае, ўсё кіраўніком пагранвойск беларускіх паставілі выпускніка акадэміі ФСБ. Такое раней ніколі не было. А потым, глядзіце, мы з вами ўжо абмяркоўвалі, калі ўсур'ёз разглядаць вот это карпенковскія атрады, як штурмавікі Пуціна умоўна. Нагадаю, што да, ідэалогія гэтых падраздзяленняў, створаных вот этой карпенковым падраздзяленнем на базе ўнутраных войск, спецназа ўнутраных войск, перамешаных троху з вагнерамі, яны якраз чыстыя штурмавікі. То нагадаю, у праекце таксама задзейнічаны Караеў з Ураеў. Караеў, нагадаю, на сённяшні дзень ён якраз па Гродненскай обласці. То бок, глядзіце, тут надта што багата завязана на сённяшні дзень на вот эту самую Гродненскую область. І што туды прылятаюць вот эти ФСБшнічкі, это расійскія. Магчыма, сапраўды яны прагназуюць, яны маюць варыянт нейкай сур'ёзнай правакацыі на польскай граніцы. Мы ж бачым, наколькі это самае узрастае у десяткі разоў у параўнанні з тым, што было ў зіму, колькі тых нелегальных мігрантаў. То зараз, вот, по-моему, толькі за гэты месяц уже больш за 5600 чалавек. Прычым расце арганізаванасць тых, хто ідзе, і яны яны ўжо па-сур'ёзнаму, яны падрыхтаваны са сваёй асэнсаванай тактыкай, яны рэальна штурмуюць, разумееце? Яны не стараюцца, як бы так, там по аднаму, по два там прасачыцца там адзін з аднаго боку, падкапаўшы, другі там это цераз балота нейкае. Яны менавіта ўжо арганізаванымі групамі, як бы так, паўтаруся, да, асэнсаванай нейкай тактыкай, яны ўжо яны прорываюцца рэальна. А мы ўжо не раз з вами абмяркоўвалі, што вот якраз правакацыя, яна вельмі беларусам была патрэбная. Пуцін марыць прамацаваць усё ж такі, як паступіць НАТО, калі, скажем так, створыцца лакальны канфлікт Беларусь, краіна НАТО. Якія параграфы 5-го протакола будуць уключаныя у такім выпадку, і ці будуць уключаныя, ці Еўропа праглыне проста, як бы так, выкажа заклапошчана чарговы раз. То бок тут надта багата вузлоў на сённяшні дзень завязана. Але ж вот тое, што мы вот з вами ўсё назвалі, это можа быць, скажем так, пазламі адной і той же гульні. Плюс да гэтага, глядзіце, вельмі насцярожыліся, усе насцярожыліся пасля вот этой наглой чекістскай, як ён это Терцель назваў, наглой чекістскай аперацыі, да? Ой, это дерзкай чекістскай аперацыі, да. С якой яны з сахашчыкам разам правялі, да, это про тое, што быццам паспалітае рушанне збіраецца там разам з літвінамі запускаць дроны па беларускай энергасістэме. То бок нешта планавалася яшчэ, і мы не ведаем, спрацуе ці не спрацуе, таму што польскі бок уже таксама прыймае пэўныя меры, разумееце? Але ж план, відаць, нейкі ёсць. Ну і, дарэчы, паспалітае рушанне сёння заявіла, што яны не плануюць нейкіх планаў, іх няма ўваходу ў Беларусь, яны проста займаюцца падрыхтоўкай беларусаў, захаваннем традыцый і ўсё іншае. Таму тут таксама гэта яны Сахашчыку адказалі, дарэчы. Напэўна, да. Ну што ж, паважаны гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму, калі ласка, стаўце падабайкі, нас ужо больш за 1100 чалавек у онлайне, таму стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі вы яшчэ не падпісаныя, калі для вас гэта бяспечна, бо гэта ваша падзяка за нашу працу. Сергей, беларуская выведка паведамляе, што ЕС плануе зрабіць электронныя візы ў краіны шэнгенскага пагаднення. Гэтая мера аб'яўлена прамой пагрозай нацыянальнай бяспецы Беларусі. Прызнана, што лічбавая віза ў будучыні значна аблегчыць атрыманне шэнгенскай візы для беларускіх грамадзян, што звядзе на нішто многія намаганні спецслужбаў па стрымліванні патоку жадаючых выязджаць у еўразвяз. Лукашенка зазначыў, што гэта можа прывесці да катастрафічных наступстваў для краіны. У адпаведнасці з дакладам КДБ самым эфектыўным спосабам прыняты план, які на працягу некалькіх гадоў прымушае пагранічныя службы ЕС практычна максімальна ускладніць і па магчымасці спыніць працу пунктаў пропуску ў частцы руху грамадзян
або павесці ЕС па расійскім сцэнары, забароне беларусам перасякаць сухапутную мяжу ЕС з боку Беларусі і Расіі. Лукашенко даручыў узмацніць працу ў гэтым накірунку і быць гатовымі да ўсіх магчымых варыянтаў, аж да стварэння прэцэдэнту на мяжы, які прымушае ЕС да адпаведных абмежавальных мер. І тут пытанне ўзнікае, што гэта можа быць за прэцэдэнт? Гэта менавіта тое, пра што вы казалі, мігранты? Да, рабіць няма каму. Я нагадаю тое, што Беларусь, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, нас было недзе 10 мільёнаў з паловай, не? Потым яны это вот лічылі ўсё меней і меней, а зараз, я так разумею, ім ужо сорамна называць эту рэальную лічбу. Это уже не першая крыніца, якая паведамляе пра Нік з Майкам таксама паднялі тэму, яны ўвогуле гавораць, што беларусаў это сама засталося 7,5 мільёнаў. А вы ж разумееце, што выязджаюць якраз тыя, хто здольныя, скажем так, і сабе грошы зарабляць, і падаткі для дзяржавы плаціць. Выязджае ў першую чаргу моладзь, якая разлічвае на свае сілы. А застаюцца ў асноўным пенсіянеры, якія, ў прынцыпе, на балансе дзяржавы, якім яшчэ і плаціць трэба, разумееце? Таму Лукашенко, натуральна, вельмі турбуецца, таму што ён разумее, што больш таго, я так здзіўляюся, ён псіхалагічна, напэўна, лічыць, што ён ледзь нешчасце для беларускага народа. Таму ён асабіста вельмі крыўдліва, калі ён чуе эту інфармацыю, яна яго вельмі абражае. Ён, напэўна, быў упэўнены, што што ён шчасце і сонейка для беларускага народа. Слухайте, напэўна, з севернымі карэйцамі паабшчаешся, это вірус, напэўна, таксама ў галаву пранікае, да? Яны ж свайго там называюць, это сонца светалікае наша, траля-ля. Напэўна, і гэта, як бы так, вірус падкасіў, да? Не ведаю, але наколькі я разумею, што, глядзіце, Сергей, логіка такая, давайте просто паспрабуем разабрацца, што Лукашенко хоча з дапамогай мігрантаў зрабіць так, каб краіны Еўразвяза, Літва, Польша, Латвія закрылі межы, усе пераходныя пункты, каб людзі не маглі выязджаць. І то бок такім чынам ён будзе казаць: вы паглядзіце, гэтыя еўрапейцы пазакрывалі ўсе межы, яны вось якія, видите, у іх няма ў іх нічога, ні сумлення, нічога няма. А я вось маладзец, а што я рабіў? Я нічога не рабіў. Атрымоўваецца такім чынам, ён хоча праз мігрантаў скінуць адказнасць на краіны ЕС, і для беларусаў ён будзе казаць па беларускаму тэлебачанню, што глядзіце, якія там дрэнныя ўсе ў Еўропе. Больш таго, да, мы таксама ўжо абмяркоўвалі, што пастаянна пагранкамітэт, беларускі пагранкамітэт пастаянна мусіруе адну і тую ж тэму. Глядзіце, як гэтыя нелюдзі там, это самае. Ці то палякі, ці літоўцы, ці латышы чарговы раз збілі беднага мігранта, забілі яго да смерці і выкінулі на нашу тэрыторыю. Я не здзіўлюся, калі бліжэйшым часам эта тэма пачне разгойдвацца як бы так больш масіравана і па ўсіх каналах. І зноўку тое, што яны сабраліся зараз усе эти прадстаўнікі, якіх мы пералічалі ў Гродзенскай вобласці, гавораць пра тое, што, магчыма, эта правакацыя, яна планавалася якраз самым бліжэйшым часам. Да. Магло стаць тое, пра што як бы это самае Терцель, што это самае прылёт нейкага дрона. Мы ж не ведаем, адкуль этот дрон мог быць запушчаны. Можа, ён з-пад Пскова адкуль-небудзь запусцілі, сказалі б, што это злыя літвіны, да? І абвінаваціць это захад, што бачыце, вы там на нашу бок нешта прысылаеце, таму таму мы закрываем межы. Мы змушаныя, мы як бы так, мы очень миролюбивые, но нам нужно потому что вы нехорошо себя ведете, понимаете ли, да. А таксама, да, міграцыя это якраз адзін з тых, скажем так, сродкаў, якімі можна разгойдваць сітуацыю. Што мы бачым, таму што расце, пастаянна хваля расце. Зразумела. Паважаныя гледачы, нагадаю, мы ў прамым эфіры, таму калі ёсць пытанні да Сергея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, не забывайце ставіць падабайкі, падпісвацца на канал, калі для вас гэта бяспечна, бо бяспека гэта самае галоўнае. Сергей, давайте зараз абмяркуем тое, што адбываецца ў нашай краіне-суседцы ва ўкраіне. Там вось харкаўскі напрамак, пішуць, што расейцы ўжо ў Валчанску. Гэта і ёсць так званы анансаваны Расіяй контрнаступ на харкаўскім напрамку, альбо яшчэ гэта не контрнаступ, а проста нейкія вылазкі? Это не контрнаступ, это, в прынцыпе, калі разглядаць у перспектыве,
то на сённяшні дзень то, што можна назваць шэрай зонай, Расія займае эту шэрую зону ў спадзяванні, што вот новая шэрая зона перасунецца якраз яшчэ глыбей на украінскую тэрыторыю. Всю эту группировку российскую можно оценить от 50 до 70 тысяч особового складу. Это явно недостатково для того, как идти на той же шкаф. Такие города не берутся такой колькостью, как бы так, наступающих раз. По-другое, но тут разлик России на то, что акрамя вот их 1200 километров, скажем так, ЛБС, линии боевого сутыкнення на усходе Украины, добавляется еще, как бы так, ну вот на этом, на близким до нас, у тым ліку накірунку да севера, да, 200 километров прыкладна яшчэ дадаецца, і Россия можа разлічваць, што Украина будзе змушаная зняць частку боевых подразделенняў вот з таго, з усходняга накірунку і перакінуць менавіта сюды, разумееце? Так што тут можа вырашацца некалькі задачаў. Ну, але ж, паўтаруся, по колькасці асабовага складу, это пакуль што, ну, вот, это падрыхтоўка да чагосьці іншага. Это не ёсць ужо той контрнаступ. Ну, будем сачыць. Сергей, таксама давайте абмяркуем даволі, мне падаецца, важную тэму. Гэта візіт Пуціна ў Кітай. Вось ён, да, яго прайшла інаўгурацыя, ён у чарговы раз, да, уступіў, скажем так, на пасаду прэзідэнта Расіі, да, уже там урад все сфармаваў і паляцеў з усім сваім урадам у Кітай. Якія, на вашу думку, галоўныя тэмы і галоўныя пытанні там зараз вырашаюцца і будуць вырашацца? Ну, глядзіце, з таго, што не папулярна, это самае. Пуцін падпісваў тое, што з 25-го года Расія перадае ў распрацоўку Китаю вялізны кавалак тэрыторыі Сібіры, Алтая. І Пуцін пагаворваюць, што ён якраз заняты тым, каб усё ж такі пераканаць, пакуль ён Пуцін ва ўладзе, не рабіць гэтага, таму што это будзе ўспрынята негатыўна ўнутры самой Расіі. Разумееце? Это одно. Другое, что все ж таки мы бачым, что на сённяшні дзень Россия цалкам робіцца залежнай ад Китая. Китай асноўны спажывец на сённяшні дзень прадукцыі вытворчасці России. Это датычыць і прадукцыі нафтаперапрацоўкі, это і хіміі, багата чаго. То бок фактычна Россия сама сябе заганяе ў залежнасць ад Китая. Это два. На што яны там спадзяваліся, я не ведаю, то самае, але ж па выніках, глядзіце, тут вот важна зачапіць такі украінскі блок. Расія ж напірала на то, што ў сваім ЭПСО, на то, што Зеленскі губляе сваю легітымнасць прям бліжэйшы тыдзень. Зеленскі абсалютна грамотна, ягонае вот атачэнне яны пралічылі, яны перанеслі візіты, якія планаваліся куды там у Партугалію, кудысьці яшчэ там нешта побач, да? Італія, Партугалія, яны перанеслі пасля 20-го. А каб менавіта паказаць, што бачыце, што увесь свет нас прызнае, як кіраўнікі вот этих еўрапейскіх краін, яны прынимаюць Зеленскага, значыць, Зеленскі легітымны, разумееце? А больш таго, вот ёсць інфармацыя пра тое, што пасля візіта да Сі Цзіньпіня, я не ведаю, пра што яны там дамовіліся, не дамовіліся, і як яны дамовіліся. Калі Пуцін надта супраціўляўся таму, што вот, каб аддаць у распрацоўку кітайцам вялізны кавалак Расіі, то, магчыма, ўсё ж такі кітайцы вырашылі, што іхнія інтарэсы важней, чым усе этой расійскія гульні. Загаварылі пра тое, што Кітай ўсё ж такі будзе прадстаўлены на вот этой швейцарскай канферэнцыі, якая збіраецца менавіта па Ўкраіне. Для Расіі, разумееце, это вялізны удар пад дых, што называецца. Расія была ўпэўнена, што якраз вот адсутнасць Китая на этой канферэнцыі явно заніжае яе, скажем так, міжнародны статус. І ўсё это будзе, ну так, там это пасядзелкі нейкія, сабраліся людзі, якім няма чаго рабіць, нешта пагаварылі ўсё. А калі вот Китай пацвярджае сваю прысутнасць, тым больш это будзе пасля 20 числа, зноўку такі, што пацвярджае легітымнасць Зеленскага для ўсяго астатняга свету, апроч Расіі. Ну. Так што вот такая вот гульня. Расійскаму МЗСу можна як бы так пісаць рапорты нафиг на пенсію.
Ну, там еще таксама ёсць непацверджаная інфармацыя, што Кітай плануе такі сабраць свой саміт ўжо пасля швейцарскага, таксама, па-мойму, у чэрвені, у Сербіі, калі я не памыляюся. Пакуль пацвярджання няма гэтай інфармацыі, але ну будзем сачыць. Будзем сачыць за гэтым. Паважаны гледачы, нагадаю, мы працуем у прамым эфіры, таму калі ласка, калі ёсць пытанні да Сяргея, пішыце ў чаце пад гэтым відэа, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі вы яшчэ не падпісаныя, для вас гэта бяспечна, бо гэта ваша падзяка за нашу працу, а мы працуем для вас. Сяргей, ну не можам абмеркаваць мы яшчэ адну тэму. Праз 9 дзён выбары ў каардынацыйную раду. Мінулы раз, калі мы рабілі з вами эфіры, мінулы чацвер, там было пытанне, я памятаю, чаму Сяргей Бульба не пайшоў на гэтыя выбары ў каардынацыйную раду. Гэта першае пытанне, адкажыце, калі ласка, на яго, і адразу, што вы можаце ўвогуле сказаць наконт выбараў ў каардынацыйную раду, як вы ставіцеся да іх? Ну, слухайце, з аднаго боку інструмент карысны. І калі б это, напрыклад, было пасля 2020 года на ўздыме, і калі былі спадзяванні на тое, што ўсё это будзе прыносіць карысць Беларусі, не толькі нейкаму вузкаму плану, які там сам сябе бярэ, сам сябе сінімі лапкамі учэпіцца за нешта. Ну, яно ж сінія лапкі, яны ж растуць не толькі з аднаго боку, это ж агульначалавечая каштоўнасць, так бы мовіць, да. Я таму і не палез, таму што я не бачу сэнсу. Скажем так, тыя людзі, якія прывыклі на этой хвале як бы не кепска жыць, як бы так мець пасіўны і актыўны даход па сваёй, так бы мовіць, дзейнасці, то яны актыўна туды, я гляжу, лезуць. Я бачу такіх персанажаў, там як Азараў, Лапко, там усе это, разумееце, но мне это як бы так вельмі засмучвае, таму што я лічу, што некаторым я разумею, што беларускае, напрыклад, міністэрства ўнутраных спраў там няма самурайскай традыцыі, харакіры там не робіць. На месца Азарова я б усё ж такі, ад сораму б згарэў бы, а ён яшчэ прэцца бачыць у эту каардынацыйную раду. То бок набор людзей, якія туды ідуць, яны часам здзіўляюць, а з другога боку іх можна класіфікаваць як, я ўжо сфармуляваў. Людзі, якія проста прывыклі жыць добра за кошт быццам бы барацьбы. Разумееце? Ёсць пазітыў у гэтым, таму што з'явяцца новыя, маладыя, таленавітыя, якія для іх это акажацца, магчыма, сацыяльным ліфтом добрым. Яны якраз падымуцца скажем так, у дасягальнасць да публічнай палітыкі, на іх магчыма звернуць увагу. То бок у гэтым ёсць пазітыў, да. А ва ўсім астатнім, глядзіце, мне, напрыклад, з зямлі людзі пішуць, што, слухайце, што это такое? Там, трэба сфотаграфаваць свой пашпарт і адразу адправіць селфі самога сябе разам з пашпартам. Это што, перапіс усіх, хто незадаволены ўладай на сённяшні дзень актыўны? Мы можам быць упэўненымі, што зноўку гэтыя дадзеныя кудысьці не патрапяць? Для каго это ўсё збіраецца? То бок народ рэальна не верыць. Разумееце? Я не хочу удзельнічаць у такім мерапрыемстве, якое я не ведаю. Это як чарговы план перамога нейкі. Яшчэ не ўсе пякліся на тым плане перамога. Я ведаю, багата хто ў Беларусі быў змушаны старыя тэлефонамі, старымі сімкамі тым выкінуць, якіх яны записывалі сябе. У вас уже ёсць, вы уже запасліся новымі тэлефончыкамі з новымі сімкамі пасля галасавання на этой платформе, да? Ясна, зразумела. Ну што ж, гэта зразумела дзела кожнага, прымаць удзел, не прымаць. Я думаю, што з тэрыторыі Беларусі таксама трэба 2 разы падумаць. Хто за мяжой, тым, напэўна, крыху прасцей, але ўсё ж такі гэта нейкія рухі ў бок дэмакратыі, таму кожны сам, мне падаецца, прымае рашэнне прымаць удзел альбо не прымаць удзел у выбарах у каардынацыйную раду. Што ж, Сяргей, дзякуй вялікі за тое, што знайшлі час, адказалі на ўсе пытанні. Сустрэнемся з вами, як звычайна, у наступны чацвер у 21:00 па беларускім часе. Гонар і годнасць, беражыце сябе.
Ну што ж, паважаныя гледачы, з намі на прамой сувязі быў заснавальнік белага легіёна Сергей Бульба. Калі ласка, стаўце падабайкі пад гэтым відэа, падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна, бо гэта ваша падзяка за нашу працу. Так, Сергей, вы нешта хацелі сказаць, дадаць нешта? У мяне просьба да людзей сумленных, памяніце сёння гадавіна па нашаму Міраку Лазоўскаму. Просто шчыра падыміце, хто кілішак, а хто проста ў душу, вы згадайце. Паўтаруся, на жаль, это вялізная страта для Беларусі. Міраслав Лазоўскі, белы легіён, які пад Бахмутам загінуў. Памяніце хлопца добрым словам. Што ж, беражыце сябе, паважаныя, жыве Беларусь.